Браты і сёстры, давайте пачнем з такога простога, але у тым жа сэнсе глыбокага пытання. Які часцей за ўсё інструмент выкарыстоўваецца ў нашым жыцці? Магчыма, вы думаеце, што гэта смартфон, а можа нават нашы рукі. А я хочу сказаць, што гэта наш язык. Мы карыстаемся ім кожны дзень, кожную гадзіну і кожную хвіліну. І часта зусім нават не задумліваемся аб гэтым. Мы жартуем, пляткарым, раем, лаемся, падбадзёрваем і нават не задумваемся, што гэтыя словы яны льюцца з нас ракой, і мы рэдка спыняемся, каб усвядоміць іх вагу. Але што, калі я скажу, што гэты маленькі орган, звыклы орган, мае вельмі магутную сілу? Што, калі ад таго, як мы карыстаемся гэтым рэсурсам, літаральна залежыць кірунак нашага жыцця, нашы адносіны, наш духоўны стан і нават наш вечны лёс. І сёння мы паглядзім, што Бог гаворыць аб сіле нашага слова. Мы даведаемся, што гэта язык не проста орган у роце, а руль, які вядзе наш карабель па хвалях жыцця. І самы цікавы урывак, які ёсць у Пісанні, ён апісваецца ў пасланні Якуба, 3 раздзел, з 3 верша. «Вось мы укладаем цуглі ў рот коням, каб мець пэўнасць у іх, і кіруем усім целам іхнім. Вось і караблі, такія вялікія, і вятры магутныя іх носяць, а невялікім стырном кіруюцца, куды корнік хоча. Гэтак і язык, малы член, а шмат узносіцца. Вось маленькі агонь, а які вялікі лес запальвае. І язык – агонь, свет няправеднасці. Язык гэтак змяшчаецца сярод членаў нашых, што апаганьвае ўсё цела і запальвае круг жыцця, і сам запальваецца ад гіены. Бо ўсякая прырода звяроў і птушак, і паўзуноў, і марскіх жывёлаў таймуецца і ўтаймавана прыродою чалавечую. А языка ніхто з людзей утаймаваць не можа. Ён нястрымнае ліха, поўны смяротнай атруты. Ім дабраслаўляем Бога і Айца, і ім праклінаем людзей, што створаны на падабенства Бога. З тых самых вуснаў выходзіць дабраслаўленне і праклён. Не павінна быць гэтак, браты мае». Вельмі цікавы ўрывак, і Якуб, ён дае нам 3 геніяльныя выявы, каб мы зразумелі маштаб гэтай сілы. І першае – гэта цуглі каня. Давайте звернемся да 3 верша. «Вось мы укладаем цуглі ў рот коням, каб мець пэўнасць у іх, і кіруем усім целам іхнім». Уявіце сабе магутнага каня, дзікага жарабца, уся яго моц, уся яго энергія, уся яго неўтаймаваная сіла накіроўваюцца і кантралююцца маленькім кавалачкам металу, гэтымі цуглямі. І той, хто трымае гэтае паводдзе, ён кантралюе ўсю сілу жывёлы. Адзін рух рукой, і конь паварочвае, спыняецца ці імчыцца наперад. Так і наш язык, гэты невялікі орган, кіруе ўсім. Нашымі эмоцыямі, нашымі пачуццямі, нашай рэпутацыяй. І адно неабдуманае сказанае слова, яно можа прымусіць нас панесці і сказаць вельмі штосьці дрэннае, нарабіць тое, пра што мы будзем шкадаваць усё сваё жыццё. Калі мы кантралюем язык, мы кантралюем усё сваё жыццё. Далей Якуб прыводзіць і кажаць пра стырно або руль. 4 верш. «Вось і караблі, такія вялікія, і вятры магутныя іх носяць, а невялікім стырном кіруюцца, куды корнік хоча». Цяпер уявіце вялізны акіянскі лайнер, яго кідаюць гіганцкія хвалі, штурмуюць ураганныя вятры, і гэты шматтонны волат, ён здольны перасекчы акіяны. Але куды ён паплыве? Гэта вырашае маленькі, амаль незаўважны руль. Невялікі рух штурвалам, і карабель мяняе курс на сотні кіламетраў. Кірунак руля вызначае, ці дасягне гэты карабель гавані або разаб'ецца аб скалы. І нашы словы – гэта руль нашага жыцця. Тое, што мы ўвесь час кажам пра сябе, пра іншых, пра Бога, пра свае абставіны, яны задаюць кірунак нашаму жыццёваму шляху. Калі мы кажам, у мяне нічога не атрымаецца, я неудачнік, мы паварочым гэты руль у бок правалу.
А калі мы абвяшчаем, што Бог мне дапаможнік, што я ўсё магу ў Хрысце, які ўмацоўвае мяне, я паварочваю руль да перамогі. І мой карабель, ён будзе плыць туды, куды накіраваны мой язык. І трэці, тое, што кажа Якуб, гэта маленькі агонь. Верш 5 і 6. Гэтак і язык, малы член, а шмат узносіцца. Вось маленькі агонь, а які вялікі лес запальвае. І язык агонь, свет няправеднасці. Язык гэтак змяшчаецца сярод членаў нашых, што апаганьвае ўсё цела і запальвае круг жыцця, і сам запальваецца ад гіены. Адна запалка, адзін недакурак, кінуты ў сухую траву, можа спаліць цэлы лес. Нанесці шкоды ў мільёны, ім нават кагосьці забраць жыццё. І агонь пачынаецца з малога. З нейкай іскры, з нейкай тлеючай галінкі, але яго патэнцыял разбурэння велізарны. Адно слова, плёткі, адзін нейкі паклёп, адно неабдуманае паведамленне ў нейкім чаце можа знішчыць сяброўства, якое доўжылася гадамі, можа разбурыць сям'ю або нават раскалоць царкву. Пажар тушаць тыднямі, а вось славесны пажар можа працягвацца гадамі. Якаў кажа страшныя словы, што запаляем ад гіены. Гэта значыць, што д'ябал, ён з радасцю падкідвае гэтыя дровы ў гэта вогнішча, выкарыстоўваючы наш язык для сваіх разбуральных мэт. У кнізе прыповесці, 18 раздзел, 21 верш, напісана: «Смерць і жыццё у руцэ языка. Хто любіць яго, будзе есці плады ягоныя». І давайте паглядзім на біблейскія гісторыі, якія нам паказваюць, што адбываецца, калі мы правільна або неправільна выкарыстоўваем свой язык. І першая гісторыя, яна запісана ў Быццё 39 раздзел, мы ўсе гэта ведаем, пра Язэпа або Іосіфа. І Язэп, ён быў верным гэтым слугой у доме Паціфара. Ён добрасумленна выконваў свае абавязкі, быў сумленным і адданы сваёй справе. Але калі ён адмаўляецца зграшыць з жонкай свайго гаспадара, яна выкарыстоўвае хлусню як зброю помсты. Яна сказала свайму мужу: «Прыйшоў да мяне гэты нявольнік гебрай, якога ты прывёў да нас, каб сваволіць са мною». Яна не проста паведамляе гэты факт, але яна дае такую эмацыйную фарбоўку «сваволіць са мною». Аднаго ілжывага слова, аднаго паклёпу хапіла, каб Язэп, ён страціў свабоду, аказаўся ў турме, каб яго кар'ера была знішчана. Таму язык, напоўнены гэтага смяротнага яду, можа ў адно імгненне разбурыць жыццё нявіннага чалавека, перакрэсліць яго рэпутацыю і нават выкрасці гады яго жыцця. Таму паклёп – гэта духоўнае забойства. Другая гісторыя, мы ўсе ведаем пра Закхея. Закхей быў начальнікам мытараў, грэшнікам у вачах усяго грамадства, яго пагарджалі, ненавідзелі, пазбягалі. І Ісус, праходзячы, ён, конечно, мог бы сказаць: «Кайся, грэшнік». Але што ён робіць? Ён кажа: «Закхей, зыходзь хутчэй, бо сёння я мушу спыніцца ў доме тваім». Слова «мушу» значыць «трэба». Ён, конечно, мог сказаць: «Не, я зайду да цябе, можна я зайду да цябе». І ён сказаў: «Мне трэба быць у цябе у доме». Гэтае слово яно змяніла ўсё. І які вынік? Сэрца Закхея змянілася. Ён сам без нейкіх папрокаў паабяцаў аддаць тыя грошы, якія ён забраў. І гэтыя словы прыняцця і ласкі здзейснілі тое, чаго ніколі не можа атрымацца словамі асуджэння. Трэцяя гісторыя – гэта калі Ісус пытае сваіх вучняў: «Кім людзі называюць мяне сына чалавечага?» І Пётр, ён дае адказ, не проста адказ, ён дае правільны адказ. Ён кажа: «Ты Христос, сын Бога жывога». Гэта было вызнанне веры, якое вырвалася з глыбіні яго сэрца. Гэта было не проста прызнанне факта, а асабістае адкрыццё. І Ісус кажа, што на гэтым вызнанні, на гэтых словах я ствару сваю царкву. Царква будуецца не на маўклівай веры, а на абвешчаным вызнанні. Нашы словы веры, якія абвяшчаюць Хрыста Господам, маюць сілу заснаваць, будаваць і ўмацоўваць. Яны духоўны падмурак нашага жыцця
і жыцця нашай царквы. Гэта былі такія біблейскія гісторыі. Я прывяду яшчэ адзін, можа нават вядомы прыклад навучнага пацвярджэння, як нашы словы ўздзейнічаюць. І адзін даследчык, ён праводзіў доследы з крышталямі вады, і замарожанымі вады. І ён паказваў у вадзе напісаныя словы, і калі ён паказваў там дзякуй, кахання, анёл, добрыя словы, на гэтых крышталях фармаваліся сіметрычныя, падобныя на сняжынкі крышталі. А калі ж ёй паказвалі ты дурань, ненавісць, дрэннае штосьці, то або ўключалі цяжкі метал, то крышталі атрымліваліся выродлівымі, хаатычнымі і раздробленымі. І калі словы так уплываюць на структуру вады, а я нагадаю, што мы самі 70-80% складаемся з вады, то наколькі ж моцна нашы словы уплываюць на нас, сказаныя намі, вымаўленыя намі. Яны ўплываюць на наш фізічны, эмацыйны стан, на здароўе і атмасферу ў нашым жыцці. Але як утаймаваць язык і накіраваць яе сілу на карысць? Што ж нам рабіць? Як перастаць быць крыніцай пажару і стаць крыніцай жывой вады? І апостол Якуб кажа, што язык гэта, ён нястрымны чалавечымі сіламі, але з Богам усё магчыма. І першы крок, які нам трэба зрабіць, гэта спыніцца і прафільтраваць. Трэба зрабіць глыбокі ўздых. Гэта момант, калі мы хапаем за гэтыя паводдзі наш язык, бярэм у рукі гэты штурвал карабля і прапусціць сваё будучае слова праз гэтыя 3 біблейскія фільтры. Першае – гэта фільтр праўды. Тое, што я хачу сказаць, гэта праўда? Ці праверыў я гэтыя факты, ці гэта проста слых? Таму што мы пакліканы быць людзьмі ісціны. Другі фільтр – гэта фільтр любві. Я кажу гэта з любоўю і карысці для чалавека, які гэта слухае, чуе. Таму што нават горкую праўду можна сказаць з любоўю. І моя мэта прынізіць і неяк штосьці сказаць дрэннае чалавеку, перамагчы ў нейкім споре, спрэчцы, або выправіць гэтага чалавека і аднавіць. Любоў, яна павінна быць матывам і мэтай. І трэці фільтр – гэта фільтр неабходнасці. Ці трэба гэта нам казаць зараз, тут і менавіта гэтаму чалавеку? Часам самае мудрае слова – гэта слова, якое не было сказана. Другі крок – гэта напаўненне крыніцы. Ісус нам дае фундаментальны прынцып, што з перапоўненага сэрца гавораць вусны. Праблема не столькі ў языке, колькі ў сэрцы. Язык усяго гэта толькі кран. Калі па трубах цячэ брудная вада, з крана будзе ліцца таксама гэты бруд. І нельга чакаць ад языка слоў жыцця, калі сэрца будзе напоўнена крыўдай, гонарам, зайздрасцю. Але што рабіць? Трэба напаўняць сэрца добрым. Трэба чытаць і разважаць над Словом Божым. Яно чысціць і абнаўляе наш разум. Калі сэрца будзе напоўнена пісаннем, вусны будуць выліваць мудрасць. Трэба маліцца, трэба звяртацца да Бога, і як у 140-м псалме сказана, 3-й верш. «Пастаў, Господі, варту вуснам маім, захоўвай дзверы губаў маіх». Трэба прасіць Бога кожны дзень аб кантролі над нашым языком. Трэба не забываць аб падзякі. Сэрца, выкананае падзякі Богу і людзям, проста не зможа выліваць поток нейкага наракання і крытыкі. Падзяка яна выцісняе яд з нашага сэрца. І трэці, апошні крок – гэта усвядомленае выкарыстанне сілы. Давайте мы з сённяшняга дня пачнем выкарыстоўваць свой язык як інструмент добраславення. Давайте мы будзем казаць словы веры, абвяшчаць Божыя абяцанні над нашым жыццём, нават калі абставіны крычацца аб адваротным. Давайте мы будем рабіць, каб наши словы, яны рабілі духоўную атмасферу вакол нас. Давайте мы будем казаць, што Бог, Ён папаўняе ўсе нашы патрэбы, што я перамагу, што Божая дабрыня яна суправаджае мяне. Давайте мы будем казаць словы падбадзёрвання. Знайдём, давайте, можа, нават сёння нейкіх 3 людзей, можа, гэта будзе наш сябар, жонка, муж, калега і гэтак далей, і скажам проста нейкае шчырае канкрэтнае слово падтрымкі. Можа быць, я бачу, як ты стараўся, а я малюся за цябе, а можа, дзякуй проста за тое, што ты зрабіў. Проста што-небудзь простае, але будзем даваць
канкрэтнымі ў гэтым падбадзёрванні. Таму што нам проста цяжка штосьці сказаць добрае і ў такім сэнсе простае чалавеку. Мы проста прамаўчым і пройдзем далей. Давайте мы будем казаць словы падзякі Богу за ўсё, а людзям за нейкую паслугу. Давайте будем разумець, што падзяка, яна мяняе атмасферу вакол нас. Давайте мы будем казаць словы прымірэння. Калі нашы словы ў мінулым паранілі кагосьці, давайте мы падыдзем і папросім гэтага прабачэння ў чалавека, таму што гэта самы магутны спосаб утаймаваць разбуральную сілу мінулага. Прымірэнне – гэта духоўная хірургія. Давайте мы зразумеем, што сіла слова – гэта не нейкая абстрактная ідэя. Гэта штодзённая рэальнасць. Кожную раніцу, прачынаючыся, мы бярэм у рукі гэты магутны інструмент, наш язык. І ўвесь дзень мы робім выбар. Выкарыстоўваць яго як агонь, ці як руль, як яд, ці як мёд, як меч для разбурэння, ці як нейкі бальзам для ацалення. Бог заклікае нас сёння не проста сачыць за сваім языком, а стаць гаспадаром гэтай сілы. Давайте мы зразумеем, што нашы словы, яны должны быць падобныя да словы Господа. Яны павінны несці святло, жыццё і ласку ў гэты цёмны свет. Выбар, ён за намі. Што мы скажам сёння, які будзе накірунак нашага руля, які будзе плён нашага языка, смерць ці жыццё. Давайте прымем сёння рашэнне. Рашэнне фільтраваць свае словы, рашэнне напаўняць сваё сэрца Божым словам і рашэнне выкарыстоўваць язык для добраславення, а не для праклёна. Давайте встанем і помолимся.